Бо міласэрна кожнаму спрыяе, тым асабліва, хто турботы мае. Мы заслужылі ўласнымі грахамі, каб успылаў гнеў Божы па-над намі. Час, як Айцец Бог гнеўна нас карае, шчасны, хто маці паратунак мае. Для беззаконнай Бог усё здзяйсняе, дом нам даруе, віны прабачае. Як жа цябе нам не любіць сардэчна, бо крыцца можа Пан твой плач бяспечна. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. У Касцёле ўспамінаем сёння Найсвяцейшую Панну Марыю Чэнстахоўскую. Некаторыя так жартаўліва гаварылі, чаму яна Чэнстахоўская, бо часта хаваецца. Таму хаваецца ў абразе, і ў гэтым абразе яна прыходзіць на дапамогу ад году 1000, прабачце, калі сказаць, году 966, калі Польшча атрымала хрост, Маці Найсвяцейшая таксама была запрошана на гэтае вяселле і ўдзельнічае ў жыцці таго народу і абараняе не толькі ад подступаў злога духа, але таксама і ад ворагаў, якія неаднакратна хацелі забраць у няволю Польшчу. Маці Божая, яна прапануе чалавеку сапраўдную вольнасць, сапраўдную свабоду, запрасіць праз яе заступніцтва, каб мы таксама былі вольныя ад спакусаў гэтага свету, каб грэх нас не зневаляў, але каб мы былі сапраўднымі дзецьмі Божымі, бо да гэтага прыналежым. Падчас гэтай святой імшы малюся праз заступніцтва святога Архангела Міхала ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы носім у глыбіні свайго сэрца, і ва ўсіх тых, якія мы прачыталі, каб добры міласэрны Бог прыняў іх і выслухаў. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, які прыйдзеш судзіць жывых і памерлых, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Усемагутны міласэрны Божа, Ты даў свайму народу найсвяцейшую Панну Марыю, як дзівосную дапамогу і абарону. Аддаючы пашану маці Твайго Сына, у яе цудоўным абразе з Чэнстаховы просім Цябе, учыні ласкава, каб мы на зямлі адважна баранілі веру, а ў небе праслаўлялі Тваю перамогу. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Тэсаланікійцаў. Вы самі ведаеце, браты, што наш прыход да вас не быў дарэмным, хоць раней у Філіпах, як ведаеце, мы зазналі цярпенні і знявагі. Аднак адважыліся ў Богу нашым абвяшчаць вам Евангелле Божае ў вялікім змаганні. Добраахвота наша не паходзіць з памылкі, нячыстасці ці падману, але як бы мы былі выпрабаваныя Богам, каб святы паверыць Евангелію, так і абвяшчаем для таго, каб дагадзіць не людзям, але Богу, які выпрабоўвае сэрца наша. Бо, як ведаеце, мы ніколі не з'яўляліся з льсцівымі словамі ані з карыслівай мэтай. Бог сведка. Мы не шукалі славы ў людзей, ні ў вас, ні ў іншых, хоць як апосталы Хрыста можам быць у пашане. Але мы сталіся немаўлятамі сярод вас, як карміліца апякуецца дзецьмі сваімі, так і мы, з чуласці да вас, пажадалі перадаць вам не толькі Божае Евангелле, але і жыццё сваё, таму што вы сталі для нас умілаванымі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пане, Ты выпрабаваў мяне і пазнаў. Пане, Ты выпрабаваў мяне і пазнаў. Пане, Ты выпрабаваў мяне і пазнаў. Ты ведаеш, калі сядаю і ўстаю. Здалёк разумееш мае думкі, ці іду, ці адпачываю, Ты са мною. І ўсе мае шляхі вядомыя Табе. Пане, Ты выпрабаваў мяне і пазнаў. Яшчэ няма слова на маім языку, а Ты, Пане, ўжо ведаеш усё. З усіх бакоў мяне хінаеш і кладзеш на мяне сваю руку. Незвычайнае для мяне разуменне Тваё, недасягальнае, не магу спасцігнуць яго. Пане, Ты выпрабаваў мяне і пазнаў. Алілуя, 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 алілуя. Жывое Слова Божае і дзейснае, здольнае судзіць думкі і намеры сэрца. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус прамовіў, кажучы: «Гора вам, кніжнікі і фарысеі крывадушныя, таму што даеце дзесяціну з мяты, анісу і кмену, але абмінаеце тое, што важнейшае ў законе: правасуддзе, міласэрнасць і веру. Гэта трэба было рабіць, а таго не абмінаць. Сляпыя правадыры, якія адсэчваеце камара, а праглытаеце вярблюда. Гора вам, кніжнікі і фарысеі крывадушныя, таму што звонку ачышчаеце кубак і місу, а ўнутры яны поўныя драпежнасці і нястрыманасці. Сляпыя фарысеі, спачатку ачысць кубак унутры, каб ён стаў чыстым і звонку». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Марыя сапраўды у жыцці адыгрывае важную ролю, мае сваё адпаведнае месца ў касцеле кожнага народу. Так можна было бы сказаць. Таму што варта прыпомніць гэты першы цуд, які адбыўся ў Кане Галілейскай. І калі так дакладна будзем чытаць Евангелію, То пачуем, што Марыя ўжо на вяселлі была, Езуса дапера запрасілі, а з апосталамі таксама запрасілі, дапера і прыйшоў, а там Марыя ўжо была. Бо калі хто прымае Езуса Хрыста, той прымае Марыю, а хто прымае Марыю, той прымае Езуса Хрыста. Яны не могуць існаваць отдельно. Не, яны існуюць у Касцёле разам. Марыя таму з'яўляецца маці Касцёла, каб мы маглі таксама з адвагаю яе назваць маці. Не толькі як касцёла, як будынку, не толькі нашых супольнасцяў, але кожнага чалавека яна хоча быць паасобку маці, каб даць нам тое, што прыналежыць сваім дзецям, а ведаем, што кожная маці глядзіць за сваім дзіцём. І так мы пачулі, можа, ў гэтую нядзелю ў Евангеліі, а не толькі ў Евангеліі, але ў другім чытанні з паслання да Габрэяў, што было прачытана, што бацька кахае таго, каго таксама і дамагаецца чагосьці. Пробуе, а таксама і маці, якая бы маці, убачыўшы, што яе дзіця на пятым паверху вошло на падаконнік пры адчыненым акне, не забрала гэтае дзіця адразу, некалькімесячнае, з гэтага падаконніка. Якая бы маці оставила і пошла бы заниматься ў кухню сваімі справамі, каб гэтае дзіця выпадкова, можа, яшчэ, не дай Пане Божа, звалілася. Ніякая. Адразу бегчыць, каб гэтае дзіця забраць з акна, з гэтага парапету, з падаконніка і зачыніць акно, і гэтае дзіця што, яно будзе довольна, што акно зачынілася? Не. Будзе плакаць, раўсці, але маці ведае, што для гэтага дзіця это найлепшая рэч, каб уратаваць. Так сама і Бог да нас прыходзіць у розных справах нашых, і, можа, нам шмат што не падабаецца, але ён ведае наперад, намного вперед. Мы, можа, глядзім у перспектыву месяца, можа, некалькі гадоў, а Бог бачыць наша жыццё до конца і хоча на розныя спосабы. І гэты добры отец, які дакарае свайго сына, але з любоўю, не таму, што нас ненавідзіць, не таму, што ён з'яўляецца тэрарыстам, але таму, што хоча, каб мы у першай чарзе спазналі Божую любоў. Таму ў сённяшняй Евангеліі гучаць гэтае слова: «Гора вам, гора вам, кніжнікі, гора вам, фарысеі, бо што вы робіце? Тое, што бачна, а ўнутро вашае забруджанае». Вельмі моцныя словы Езуса Хрыста, якія гучаць і сёння да кожнага з нас, да кожнага з нас. Якія нашыя намеры нашага жыцця? І от Езус Хрыстос задае такое пытанне, гаворыць пра гэта. І няхай кожны сам сабе ў сумленні адкажа, в які спосаб, ці я з'яўляюся, можа, як гэтыя кніжнікі, фарысеі, а можа, сапраўды раблю начынне свайго жыцця прыгожым, а ўнутры яно драпежнае, поўнае ненавісці, нестрыманасці, драпежнасці і так далей, і так далей. Езус Хрыстос гаворыць дакладна: «Ачысці спачатку кубак унутры. Калі яго ачысціш, тады ён стане і чысты звонку». Не каб быў кубак унутры, представьте себе, брудны, але звонку такі прыгожы, нават золотом пакрыты, чым пілі з яго воду? Не, сказалі бы, трэба памыць, пачысціць, каб быў чысты. Таксама і Езус Хрыстос гаворыць, каб мы таксама былі такімі чыстымі, што хтосьці бы хацеў ад нас закаштаваць Хрыста. Хрыста таго самага, якога мы самі спажываем. І каб гэты вобраз дзіцяці Божага мы насілі ў сваім сэрцы. Так да гэтага заахвочвае Марыя. Марыя ў абразе з Чэнстаховы, які неаднакротна і кідалі камнямі, і бурылі. Это образ, который знаходзіцца цяпер на Чэнстахове, ён за бронированным стеклом, не верыце, уверыце. Бо неаднойчы былі такія, што і кідалі камнем гэты образ, што хацелі яго і падпаліць, і білі мячом, там гэтыя дзве рыскі у літары А нібы такія на твары Марыі, такой рыскі, не ад, так, але ад мяча, калі драпежныя войскі небяспеку прыйшлі, каб знішчыць гэты образ, то удалося ім толькі нанесці гэтыя дзве рыскі на твары образа, якія па сённяшні дзень віднеюцца на вобразе з Чэнстаховы, калі так дакладна прыглядваліся. На розныя спосабы чалавек пробуе бороцца з Богам, но ніколі не перабора, бо Бог понад усё. Бог понад нашыя троскі, Бог понад нашыя праблемы, Бог ёсць Богам, але ці Ён ёсць Богам тваім, маім? Праз заступніцтва Маці Божай з абразу Чэнстахоўскага занясем і даверым нашыя просьбы, прадставім Богу просьбы нашыя і вашы, і ўсіх людзей. Молімся за святы Касцёл, каб ён вёў людзей да пазнання праўды і паяднання з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў, наступнікаў апосталаў, каб іх паслуга ўмацоўвала вернікаў у еднасці і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, каб яны, імкнучыся задаволіць матэрыяльныя патрэбы сваіх дзяцей, не забываліся пра іх духоўнае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб яны з радасцю прынялі на сябе клопат мацярынства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай літургіі, каб мы праз сведчанне ўзаемнай любові станавіліся вернымі вучнямі Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся праз заступніцтва Маці Божай Чэнстахоўскай, таксама святога Арханёла Міхала, ва ўсіх тых інтэнцый, якія мы прадстаўляем добраму і міласэрнаму Богу, каб Ён іх прыняў і выслухаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Учыні, просім Цябе, Божа, каб Тваё Слова прынесла нам сапраўднае суцяшэнне і супакой праз Хрыста Пана нашага. Амэн. На Цябе, Маці, знясу я малітву. Кажа, дай, каб Езус жыў ува мне. Дзе ёсць Святы Дух зыходзіць, дзе ты ёсць, неба бачу я. Маці, ты брама да неба, маё неба, гэта твой сын. Забяры да свайго лона, каб я стаў чыстым, як ён. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Прымі, просім Цябе, Пане, малітвы і ахвяры Твайго народа, якія Ён Табе прыносіць, і праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Твайго Сына, сталі дзейснымі малітвы і былі выслуханыя просьбы кожнага чалавека праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, успамінаючы Найсвяцейшую Панну Марыю заўсёды Дзеву. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю верыць праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучаліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці Святыя дары зрасой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця, Пане. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усякага злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адары яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Богу заставаймо всі, дякує Табі, Пане, бо і щасті Ти завсёды разам з намі. Богу заспяваймо всі, спів подяки, радості спів. Буде сонце прийди, ти збавлення призначив, свого Сина священні, дав нам гріхи пробачив. Богу заспяваймо всі, спів подяки, радості спів. Как жили мы, як брати, у любові беззаконной, животворчий Дух Святый, Утешальник нам посланный, Богу заспяваймо всі, спів подяки, радості спів. Молімся. Ласкавы Божа, мы прынялі Эўхарыстычны пасілак у дзень успаміну Найсвяцейшай Панны Марыі Чэнстахоўскай. Учыні, каб мы верна ішлі за яе прыкладам і аддана служылі справе нашага адкуплення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Архангеле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, згінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Дай сілу нам, адзіны Ойча, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Разам са святым Арханёлам Міхалам і хорамі анёлаў праслаўляць Бога Усемагутнага і ў гэтым праслаўленні прасіць ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадстаўляем добраму і міласэрнаму Богу. Прыйдзі, Божа, мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на дапамогу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў. Праслаўляем Цябе, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў. Праслаўляем Цябе, Са Божа. святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў. Праслаўляем Цябе, Са Божа. святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў. Праслаўляем Цябе, Са Божа. святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў. Праслаўляем Цябе, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай хвалы, славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Са святым Арханёлам Міхалам праслаўляем Цябе, Пане, на ўсіх алтарах свету. Са святым Арханёлам Габрыэлем. Дзякуем Табе, Божа, за цуд уцелаўлення. Са святым Арханёлам Рафалам молімся за народ, які пілігрымуе да нябеснага валадарства. Са святым Анёлам Ахоўнікам перапрашаем Цябе, Божа, за нашы грахі. Серафімы, херувімы, троны, панавання, валадарствы, магуці, княствы, арханёлы і анёлы, благаслаўляйце Пана на векі. Амэн. Святы Арханёле Міхале, князю і правадыру войска анёльскага, прыходзь на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры, яны ж створаныя паводле вобразу Бога, адкупленыя жыццём, смерцю, уваскрашэннем Езуса Хрыста, Яго Сына, і як святыня Божая, пакліканыя быць жыллём Духа Святога. У Табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго ахоўніка і заступніка. Ты праводзіш збаўленых да вечнага шчасця. Маліся да Бога супакою, каб Ён зрунуў уладу сатаны, сальвіт хаосу, і не дазволь яму трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай сваёй дапамогай жанчына, апранутая ў сонца, каралева анёлаў, расступіць галаву антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго злавеснага ўплыву. Першы абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашы просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць, звяжы сатану і скінь яго ў бездонную пропасць, каб ён больш не зводзіў народ. Паспрыяй таму, каб мы праз усё наша зямное пілігрымаванне і праз усю вечнасць трывалі і трымаліся Твайго закліку. Хто ж, калі не Бог? Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры, яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць, уваскрашэнне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У Табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб перамог уладу сатаны сельвіту хаоса, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца, каралева анёлаў, праз Цябе скрушыць галаву антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашы просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа, будзь абаронаю князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: хто ж, калі не Бог? Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнтаў вызваляй ўсіх, траціць мог старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечна у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну. Ойцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны экзамен, будзь заўсёды пахвалёны, імі намі найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны экзамен, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны экзамен, заступнік святы наш Міхаэль, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй і ўздыму захвалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхаэль, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі здыму захвалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхаэль,